А ці старчае вам свіння ў жыцці? Вы падумайце, ну што гэта за пытанне такое? Якія свінні? Можа вы жывеце ў вёсцы і бачыце з свіннямі кожны дзень, а можа нейкія, не ведаю, аднакласнікі там, якія нагадваюць нейкімі рысамі гэтых цудоўных жывёл. А можа не толькі аднакласнікі, а ў людзі ў цэлым. Ну вы спытаеце, што за недахоп свінняў? А я вось лічу, што менавіта свінняў у Майнкрафце і не хапае. Таму я придумаў менавіта абнаўленне для Майнкрафта, которое вырашыць гэтую праблему. Пачнем. Як часта такое здаралася, што вы ідзеце па полі і не можаце знайсці чым пахарчавацца, але гэта, ну, вам вельмі патрэбна, бачыце, я ўжо амаль хутка памру без такіх, а яшчэ ноч хутка будзе, ой, дрэнна вельмі. І не ведаючы, што далей рабіць, вы проста вяртаецеся дадому да сваёй жонкі. А што гэта за шыльды такія цікавыя? Лайк, камент, падпіска. А, так, каб зайсці ў гэты дом, вы павінны паставіць лайк, напісаць камент і падпісацца на мой канал. Я пачакаю. Зрабілі, цудоўна, заходзім. Тут вас сустракае вашая жонка, якая гатуе вам вячэру. Як прыемна заўсёды яе убачыць. Ну, прынамсі мне, але не кожнаму пашанцавала. Вітанкі, каханка, што ты мне тут наварыла? Смажаная свініна. Моя улюбёная ежа ў Майнкрафце. Толькі падумайце, яна воспаўняе 4 адзінкі голаду за раз. І як хутка потым я хіляюсь. Ну гэта цудоўная ежа, каханка, дзякуй вялікі. Але я чую, што она мне нешта нашэпчвае. Нашэпчвае, што ежа скончылася, што засталося толькі 2 стейкі ў куфры. Не хвалюся, каханка, я нешта прыдумаю. У мяне ёсць рашэнне, каханка, але трэба пачакаць. Смажыць гэтыя 2 стейкі не вельмі будзе рацыянальна, таму што это, ну, што? Ну, хопіць мне паесці, а што, жонкі галадаць? Не галадаць, як бачыце, недовольна яна. Ну, на, з'еш. Мне не вельмі трэба. Ладно, у мяне ёсць ідэйка. Бярэм гэтую свінню, але не ядзім. І вось мы ў пячоры. Спачатку мне трэба дабыць новы матэрыял, які я дадаў у гульню. Называецца ён чугунок. Не пытайце, чаму так. Тэкстура цудоўная. Трошкі падобная на вугаль, але нармальна. Адрозніваецца. Здабываем новы матэрыял. Называецца ён чугунок, ну просто чугунок ды чугунок, нічога асаблівага. Ён нам яшчэ спатрэбіцца. Наступнае, што нам трэба зрабіць, гэта зрабіць з іх палкі. І мы атрымоўваем 2 палачкі. Ну што ж рабіць далей, вы спытаеце? Нам для крафта патрэбна такая рэч, як нетherская зорка. Вы ведаеце, як я здабываць, вы, мабыць, ужо бачыце гэты хелсбар боса. І што нам трэба зрабіць, гэта дабыць зорку нетера. Цяпер сам крафт, сама рэч, якая, па майму меркаванню, проста неабходная ў Майнкрафце, якую я дадаў. Крафціцца яна так. І мы атрымоўваем свінатар. Вы спытаеце, што ж ім можна рабіць? І зараз я вам усё раскажу і пакажу аб гэтым прадмеце. Слухайце, як часта у вас здаралася такое, што калі вы ідзеце ў пячору, нехта вам перашкаджае. Зараз я вам пакажу, як гэта прыкладна выглядае. Гэта трошкі непрыемна, калі такое адбываецца. Але ў мне для вас ёсць рашэнне, як я казаў раней. Гэта свінатар. Што гэты свінатар можа зрабіць, вы спытаеце? Як часта вы аказваліся ў такой сітуацыі, дзе на вас няма брані, і перад вамі паўстае данны цудоўны моб. І вы думаеце, што вам рабіць, а вам і думаць не трэба, таму што ў вас ёсць свінатары, які адным ударам зробяць з яго глупую свінку. Так, як, мабыць, вы здагадаліся, гэта працуе з любым мобам. Просто падходзіце, б'ёце і атрымоўваеце свінку. Падыходзіце, б'ёце, атрымоўваеце свінку. Б'ёце, атрымоўваеце свінку. Б'ёце, атрымаеце свінку. Так працуе з любым мобам, абсалютна.
Але ж вы адразу падумаеце, што можна зрабіць вось так. Пойдзем у туалет. А, мы праваліліся ў туалет, дзе мы знаходзімся? І вы скажаце, няўжо эндерцмока таксама так можна забіць? Выбачай, але ён таксама становіцца свінкай. Але вы не перамагаеце, таму што гэта было б чыцерства. А, вы глядзіце, нават спаўніцца новы цмок, я нават пра гэта не ведаў, прикольна. Але калі вы падумалі, што гэта ўсё, не. Калі вы не можаце знайсці, напрыклад, моба, якого вы хацеце ператварыць, вы можаце ператварыць блок. Просто клікніце правай кнопкай мышы па блоку, і любы блок стане таксама свіннёй. І таксама толькі 10 выкарыстанняў на гэта будзе. Зараз я вам покажу. Як вы бачыце, праз 10 дотыкаў зламаецца гэта ўсё. Вы можете просто пасля гэтага продолжить здабываць мясо. Але вы мне скажете: слухай, вось у меня з'явілася яшчэ одна праблема. Я спытаю, якая могла у вас здарыцца праблема? Такі цудоўны інструмент, якія праблемы могуць быць? Праблема будзе ў тым, што ўвесь ваш рыштунак будзе забіты сырой свінінай. І ў мяне ёсць для вас рашэнне. Просто ставіце варштат і робіце так, як вы зрабілі з любым, там, напрыклад, жалезнымі сліткамі, дыяментамі, золотам. Просто робіце блокі з гэтай цудоўнай свініны. Просто робіце так, і у вас з'яўляюцца новыя цудоўныя блокі свініны. І вы, конечно ж, можете іх перарабіць назад. Але вы можете сказаць: ну слухай, у меня таксама забіўся рыштунак, але не ў звычайнай свініне, а ўжо ў смажанай. Вы што, мяне недооцэньваеце? Все просто, робіце тое самае і атрымоўваеце яшчэ адзін новы цудоўны блок. Блок смажанай свініны. Выглядае ён, ну, нормально, выглядае нормально. Я думаю, пра будаўнічыя магчымасці з гэтымі блокамі можна нават не казаць. Вось, напрыклад, які цудоўны дом можна зрабіць. Я думаю, шмат дзе у пабудовах можна выкарыстаць гэты цудоўны блок. Я думаю, лагічнае завяршэнне будзе сказаць усё ж такі жонцы, што ўсё ў нас будзе добра. Жонка, жонка, прывітанне! Ты не паверыш, што я змог зрабіць. Я зрабіў свінатар. Цяпер у нас будзе неабмяжованая колькасць свініны. Вось, можаш смажыць колькі хочаш. У нас назаўсёды і заўсёды будзе свініна ў доме. Ты радая, жоначка? Вось такі атрымаўся цудоўны мод, які я зрабіў. Калі вам спадабалася гэтае відэо, калі ласка, паставце лайк, напишите каментарый, подпишитесь на канал і, можа, падзяліцеся гэтым відэа з сябром нейкім, там, з матуляй, бабуляй. Пішыце у каментары свае ідэі, якія б вы, магчыма, хацелі б дадаць у Майнкрафт, але такой магчымасці няма. Я выберу нейкія цікавыя і паспрабую іх зрэалізаваць. Дзякую за прагляд, да пабачэння!